Я ведаю, что я таким нарадзіился. Я нарадзіўся 9 месяцев а пасля э, даты незалежнасці беларус зон пазняк В э, верховны советвет сессия Дкларацыя об незалежнасці прынята. Я гэтага не памятаю, але ну, мяркую, што убачыў, што ёсць шанец на змены, Ё шанец на развіццё адпаведным кірунку беларускаского народа. Ну і просто назову факт. 9 месяцевў пасля гэтай даты я нарадджаюся. Ну, сапраўды гэта згодна салкам з буддызмам, што чалавек добры практыкуючы будызст і ён сам выбірае, калі нараджацца, дзе нараджацца, якой сям'і, і паступова ён на працягу жыцця атрымлівае ўсе веды, якія яму толькі патрэбны. Я цікаюся беларускаммонасцю у дзяцінстве. Тут раз угомель арганізацыі беларускія выведнікі. Фальклор, калядкі, беларускія народныя святы, далучаюся, ўсё судомна мне падабаецца. Я остановлюся беларускамоўным. Я гэты этап дасягну. Далей мне хочацца іншага, далей мне духовныя пошукі. Я гляжу што не хрысціянство нешта мне тут не падабаецца некая тут вера нейкія тут канцэпцыі догмы мне нейкія догмы не патрэбныя хачу сам ведаць і паглыбіўся с цягам часу толькі на разумение только на буддысскую наву і гэта нешта такое сапраўднае што мне сапраўды блізка і што он засёды до конца моего жыцця застанецца са мной і ў гэтым я буду пахслабляцца старацца стаць лепшым пратыкуючым мець лепшае разуменне лепшую памяцу. на канцы мінулага года. У меня такая ідэя паўстала. У мяне асабіста патрэба такая, постала далучыцца да анхе нука гэта назва супольнасці мніху, альбо практыкуючых свецкіх. Але ну, не знаходзі такіх людзей сярод беларусаў і думаю, што было б добра такое нешта стварыць, паколькі гляжу іншае гэтым не займаецца. Я займаюсь перакладчацкай дзейнасцю, пераклаў падставовы будыйскія тэксты, такі як чаты шляхетныя праўды, шляхетна- восьмеркавая сцежка ад хамапада і шэраг іншых. Но мне перакладаю будыйскія тэксты з польскай мовы, паколькі яна мне блізкай ведаю толькі славянскія мовы санскрытам альбо палі аргінальальными будыйскімі мовамі я не валодаю. мова мае значэнне, мае, мае свой узровень, мае свой сэнс кожная мова. І безумоўна, плываю на любую навуку і менавіта з гэтай прычыны, напрыклад, я не раю беларусам чытаць буддыскія тэксты па-расейску не лічу гэта доброй мовай добрай э, вывучаюся нацыю якой э, э, горшая карма чым у нас Стараюся стварыць супольнасць беларускіх буддыстаў То бок канешне все пачынаецца з падставу з тэкстаў людзі знаёмятсяцца чытаюць калі ім гэта выблізка то далучаецца гэта натуральна што пакуль яшчэ малы беларускамоўных будыстаў бо пераклад я зрабіў не некалькі месяцаў таму а... Ну, паглядзім праўдзіво часаа пару месяцаў чалавека светапогляд грунтоўна не зменіцца То бок трэба даць людзям час партнапрыс я раблю са свайго боку што магу ну, раблю пераклады выкладаю дзілюся з іншымі людзьмі выссы на скрынкі на сайцеку выкладаю Я думаю просто патрэбны час каб гэтае насенне ўросло з часам однозначна на моім жыцці стала болей спакою Старюся даўсяго ставіцца... Так, нібы на адлегласці, бо маю іншае стаўленне, напэўна, дакладна да жыцця. Жыццё вельмі хуткамінае. Усе рэчы не з'яўляюцца нетрываламі. Гэта земное цело не з'яўляецца доўгавечаным і трэба шукаць нешта сапраўднае, што ёсць незменным, калі такое ёсць нешта вышэйшае. Довный час сідаў медытацыю кожны ран на кожны вечар, цяпер гэта не практыкую пер сідаю медытацыю, толькі калі мне ёсць такая патрэба. Калі і бачу, што мы розум крыху так вось. рассеваецца, трэба крыху супакоіцца, його суцішаць, тады сядаем. Ачышэнне розуму. Мо гэта так акресліць, гэта таксама. У сіх буддыскіх тэкстах сустракаецца. Ачышэнні розу, брак думак, пустка.